медиттацыя гэта досыць проста. Для пачатка мы скрыжываем но. Закладаем одну ногу, Менавіта такім чыноўкі паказва, затым д друглы. Медытацыю можна акрэсліць як сядзені са скрыжаванымі нагамі, роўнай спінай істанленай уважсцю перад сабой тай медытацыі з'яўляецца ачышішэнне розуму, брак, думак, пустка. Можам пацягнуцца, калі ў нас праблемы з ровй спіны. Скласці далоні за спінай. Я колькі сібе памятаю засёды пачаваўся будыстам, хацяну от неведу гэтага слова, недушжо такі за буддызм. То бок мне былі гэтыя блізкія погляды я ўпершыню ў сваім жыцці, крыху больш за год таму прачытаў чатыры шляхетныя праўды, гэта падстава будызсму. Я зразумеў, што я гэта і так ведаю, што гэта мне блізка гэта ма. Клічытаў далей пра карму, правілы прычыны наступства. Ну напрыклад, вось наша беларускага досведу.род мае тое, на што заслугоўвае. Восьмі гэта было блізка, Я гэта разумеў, Ну і пачаў называваць сябе буддысмам, другое. Не лічу гэта рэлігіі. Восьлі мне гэта навука, скажем так філасофія нічога не беру на верутарся усе словы буды, які нравіў прыбіграць на асабістым доведзе на практыцы. Гэта значыць все тэорыі навуковыя веры Бог хто старрыў свет, навуковыя канцэпцыі іх належыць адкінуць і дапамагаю гэтым медытацыі чысціць ласны розум ад усіх канцэпцыя ад усіх веравання. Як толькі пераклауд хамападу зборніка буддыскіх тэкстаўаў была размешчана інфармацыя на шасноўным порталі Бзьма наша ніва пасля гэтага са мной літаральна наплыў пайшоў дзясяткі асобаў хачу тэксты хачу дыск таксама дыскі запісваў і поступілі прапановы а ці спадар не хоча стварыць сайт і бясплатна дапамогу Я говорюну добра в размесце там усе тэксты і гэтак далей а так далей І бясплатна знайшоўся такі чалавек Еген Сстасеевіч за што яму дзякую стварыў старонку дзе. Ну і паралельна паўстала гэтая супольнасць, вырашыў афесійна гэта аформіць, напісаў статут і вось чакаю на далучэнне, скажем так новых асабаў. Месяц таму толькі напісаў статут mm -hmm. так, То бок падпісчыкаў 30 чалавек маю на скрынкі і высылаю ўсе паведамленні, што адбываюцца будыйкія. Я пераклавась менавіта, напрыклад, канкрэтна зборнік буддыскіх тэкстаў ад хамападу, паколькі рабіў гэта для беларусаў. Для будыцтва для уччняў буды жыццё гаворашы простымі словамі гэта цярпення народдзіны гэта цярпення старэнне гэта цярпення смерць гэта цярпення то бок я сам прытрымліваюсь такого свет этопогляду гэта я гэта мне блізка жонка дзеці сям'я все гэта ён будзе павінен пакінуць у хвіліну смерці альбо раней і я не прывязаны да яе мы дапамагаем адзін аднаму гэта як моя спадарожніца мы разам спакойна лёгка без палкіх сялякіх пачуццяў на таким чыном спа спокойнона разам живем у шчасці таким скромным